Вітаем вас, шановныя слухачы, за гук рэжысёрскім пультам Тацяна Васількова, ля мікрафона журналіст Наталя Сіротка. Сёння тэма нашай размовы другі міжнародны форум даследчыкаў беларускай казкі, які быў арганізаваны Цэнтрам даследаванняў беларускай культуры, мовы і літаратуры Нацыянальнай акадэміі навук Беларусі. Форум уключаў у сябе не толькі навуковыя даклады, але і творчыя мерапрыемствы, круглыя сталы і нават дзіцячы конкурс. Пра незвычайныя формы работы форуму, спалучэння творчасці і навукі мы і пагаворым сёння з адным з арганізатараў, доктарам філалагічных навук, загадчыкам аддзела фалькларыстыкі і культуры славянскіх народаў Цэнтра даследавання беларускай культуры, мовы і літаратуры Нацыянальнай акадэміі навук Беларусі Тацянай Володиной. Добрый дзень, Тацяна. Добрый дзень. Давайте пачнём вось з чаго. Даследчыкаў якіх спецыяльнасцей цікавіць казка? Всё ж такі ваш форум аб'яднаў не толькі вузкіх спецыялістаў, напрыклад, філолагаў. Так, нават як асноўны арганізатар форума, наш Цэнтр даследаванняў беларускай культуры, мовы і літаратуры, ўжо адна назва цэнтра паказвае на той шырокі спектр спецыялістаў, адмыслоўцаў, якія патэнцыйна маглі ўзяць удзел у гэтым конкурсе. Перш за ўсё гэта, безумоўна, фалькларысты. Казкі – это хлеб фалькларыста. Але, акрамя гэтага, актыўна далучыліся літаратары, літаратуразнаўцы, якія разглядалі як аўтарскую казку, так і скарыстанне пісьменнікамі народных сюжэтаў. Мовазнаўцы, якія паглядзелі на мову казкі, стылістычныя сродкі, выразнасці і гэтак далей. Але як на першым форуме, так і на другім працавала адмыслова асобная секцыя. Гэта казачныя матывы ў прафесійным мастацтве. Кіно, тэатр, выяўленчае мастацтва. І там было асабліва цікава заяўлена колькі дакладаў казка ў рэкламе, казка нават у канструяванні настольных гульняў сёння. І нават быў прадстаўнік такой папулярнай кампаніі гульні, як Wargaming. Таму казка арганізоўвае наогул жыццё наша, кругом мы яго пабачым. І якраз падыходы, метады, здабыткі, перспектывы скарыстання казачных матываў і наогул сюжэтаў казкі ў самых розных сферах, гэта было цікава. І я лічу, што якраз гэта вынікова і дае такі выхад у жыццё рэальнае. Не толькі застаецца ў кніжках. Мне цікава, вядома, што казкі ў першую чаргу для дзяцей. Дарослыя, якія захапляюцца казкамі, гэта інфантыльныя дарослыя? Вось тут мы з вами падышлі да вельмі устойлівага штампа і стэрэатыпа, што казкі – гэта дзіцячы фальклор. А між тым казкі – гэта той пласт фальклору, які можа быць зразуметы і ацэнены далёка не дзецьмі. Дзеці бачаць першую прыступачку, тое, што на паверхні. Але калі мы возьмем нават прымітыўныя казачкі, здавалася, прымітыўныя, пра жывёл ці пра штосьці іншае, то гэта сюжэты зусім не для дзяцей. А чарадзейныя казкі, асабліва ў аўтэнтычных запісах, не ў апрацоўцы пісьменнікаў для буквара, а так, як іх расказвалі вясковыя казачнікі, то там за сюжэтамі стаіць такая глыбіня, што нават дарослы не з першага разу зразумее гэта. Таму і нашы форумы, нашы мерапрыемствы паказваюць на тое, што казка – гэта твор для абсалютна ўсіх узростаў. А дарэчы, апрацоўкі для буквара, наколькі яны шкодныя? Самае цікавае, што ёсць, напрыклад, зборнік казак у апрацоўцы Якімовіча, народных казак, там выданне «Бацькаў дар» ці... Іх шмат. Але зараз я бачыла больш сучаснае выданне ўжо ў апрацоўцы іншага рэдактара, і тая самая казка пра Пакаці-Гарошка, яна была ўвогуле яшчэ больш пазбаўлена ўсіх рыс жорсткасці. З аднаго боку, здаецца, што гэта правільна, але ці правільна
гэта сапраўды? Гэта пытанне стаіць вельмі востра, прычым не толькі перад фалькларыстамі, але і перад педагогамі, псіхолагамі, наогул перад навуковай грамадскасцю, у якой ступені мы можам умешвацца ў народны тэкст. Аднак усё ж такі, гледзячы на якую аўдыторыю гэта разлічана, калі гэта ідзе для школы, напэўна, вось такі варыянт апраўданы. Аднак як гэта цудоўна, калі дзіця, прычым не толькі самае малое, слухае пераказ казкі ад сваёй, допустим, бабулі ці там старэйшых, жывы пераказ. І ў гэтым жывым пераказе будуць даволі брутальныя рысы. Наогул, калі чытаеш казкі у запісах 19 стагоддзя, там жа мора крывішчы. Пайшлі 3 сястрычкі збіраць ягады, дзве старэйшыя збіралі ў рот, а малодшая была такая старанная, яна хуценька назбірала гэты кошачак. 2 старэйшыя сястрычкі яе забілі, пад кусцікам прыкапалі, ну і гэтак далей. І вось стаіць пытанне, ці трэба дзецям вось такія казкі? Гэта праблема насамрэч. Але вось як схіляюцца педагогі, што часам дзіцяці трэба прайсці праз такі сюжэт, каб зразумець раз і назаўсёды, што гэта нядобра. Ну, у прынцыпе, казка мусіць чамусьці вучыць, ці яна мусіць толькі забаўляць? Чамусьці мы прывыклі, што казка мусіць вучыць. Мусіць вучыць, мусіць забаўляць, але у яшчэ большай ступені казка вучыць думаць, выбудоўваць свае паводзіны, выбудоўваць свае думкі, мадэляваць сітуацыю, прадбачыць, што далей будзе. Наогул, вось кажуць, што незразумела, што было, ці што адбівае. Казка адбівае жыццё. Ці жыццё арганізаванае па законах казкі. Бо мы возьмем любую казку, пра жывёл, чарадзейну, сацыяльна-бытавую. Ёсць герой, ёсць антыгерой. У кожнага героя ёсць свае ролі, і ён практычна не выходзіць за іх межы. Калі выходзіць, это ўжо не зусім казка. І сюжэт, ён таксама выбудоўваецца па сваіх правілах. Калі вось спачатку была перашкода, затым з'яўляецца памочнік, вот там выпрабаванне абавязкова. Але герой праходзіць выпрабаванне і дасягае перамогі. Таму, калі мы чытаем казкі і чытаем іх сваім дзецям, мы прайграваем пэўныя жыццёвыя сітуацыі. Нават калі яны не звязаныя з нашым сучасным жыццём. Это не абавязкова. Ёсць набор персанажаў, добры, дрэнны. У добраму персанажу, як правіла, на жыцці трапляюцца перашкоды і выпрабаванні для таго, каб зацвердзіцца ў сваім статусе і на сваім месцы. І ён мусіць гэтыя перашкоды і выпрабаванні годна прайсці. І ў казках ёсць яшчэ вельмі цікавы момант, што аднаму вельмі цяжка гэта зрабіць. Што трэба, каб ты будзеш бегчы, там яблынька папросіць, а абтрасі мяне, печка папросіць, а вытапі мяне, а там нейкая казявачка будзе паўсці, там выратуй мяне. Чалавек праходзіць такое выпрабаванне на чалавечнасць. І прайшоўшы яго, ён затым і дасягае сваёй мэты. І тут это вельмі не важна, пра што там бы гаварылі. Важна, што чалавек для сябе выбудоўвае лінію паводзін. Все ж таки, я думаю, да размоў пра казкі ўвогуле мы вернемся. Хацелася б трошкі больш даведацца пра сам форум. Ведаю, што праходзіў дзіцячы конкурс. Раскажыце, дзеткі на памяць проста расказвалі казку, ці што? А вось гэта вельмі непажадана, каб дзіця расказвала на памяць. І мы, калі прапісвалі ўмовы, это конкурс апавядальнікаў. Калі прапісвалі ўмовы, то адным з крытэрыяў вызначэння пераможцаў была імправізацыйнасць, уменне імправізаваць. Дзіця мусіла казку пераказаць. Вось яно пачула, прачытала казку, ці хтосьці расказаў. І дзіця пераказвае.
І вот гэтае ўменне дзесьці штосьці выпусціць, дзесьці нейкімі сваімі падрабязнасцямі гэта дадаць, гэта вялікі плюс. Як толькі пачынаецца прагаворванне на памяць, губляецца дзіця. Але і гэты наш конкурс, ён па вялікаму рахунку адбівае сітуацыю ў краіне з мовай, з дзіцячай літаратурай. Канешне, дзеці адчувалася, што дзеці вучаць на памяць. Ім не хапае слоўнікавага запасу па-беларуску. Ці можа ім проста не хапае смеласці імправізаваць перад дарослымі? У тым ліку не хапае смеласці, хоць я неаднаразова была вось у журы на шматлікіх дзіцячых конкурсах апавядальнікаў і ўспамінаю такія конкурсы гадоў 10-15, а можа і 20 таму, калі прыязджалі вясковыя дзеці з глыбінкі, і вот это дзіця пачынае расказваць, і ты чуеш вот гэты сакавіты дыялект, і у дзіцяці вырываюцца словы, якіх няма, не проста ў літаратурнай мове, а словы як пазначэнне пэўных мясцовых рэалій. Ну вот там, да прыкладу, як зараз памятаю хлопчыка, конечно, не памятаю, як завуць, з Лепельскага раёна, расказваў казку пра Піліпку. Вот всім нам вядома. Піліпка, сынок, выйдзе на піражок. Гэту казку, і вот ён адчуваецца, што гэта не з кніжкі, а ад бабулі там ці ад дзеда. І вот ён расказвае, ну, там баба, пазавець яго на хаўтуры, на клёцкі пазавець. На клёцкі, вот як назва вот, этапа пахавальнай абраднасці, это вельмі дыялектная вот такая асаблівасць. Мы бачым, дзіця спакойна гэтым аперуе. Ну, а ў часе гэтага конкурса, конечно, былі пераказы. А хто лепш, дарэчы, спраўляецца? Дзеці, напрыклад, з нейкіх тэатральных студый ці нейкія самародкі? Безумоўна, самародкі. Тэатральная студыя вучыць тэатральным манерам выканання. Калі вот да, і потым дзіця крыўдзіцца. Я ж так тэатральна расказваў, там закатваючы вочы і уздымаючы рукі там уверх і там нейкімі. У народнай традыцыі гэтага няма. Там натуральна. Вот мы сядзім, там бабка сядзіць на печы ці каля хаты, там абірае бульбу і вот баеце ту байку. А таму, конечно, вот дзіця з вёскі, і, дарэчы, першыя месцы ўзялі не мінчане. Ну, вы так іх ацэньвалі. Ведаю, што і дарослыя апавядальнікі прыязджалі да вас, да? Это быў асобны. Там ужо, конечно, мы не выбіралі пераможцаў. Это быў просто паказальныя выступленні. Можна сказаць, паказальнае выступленне аўтэнтычных расказчыкаў. І вось там таксама цікава было назіраць, як чалавек імправізуе. Это былі зоркі ў сваім жанры, так бы мовіць. Я хачу асабліва назваць Александра Галкоўскага. Это Клімавіцкі раён, вёска Судзілы. Это неверагодна таленавіты апавядальнік, вот з якім шмат гадоў ужо сустракаешся, і ён імправізуе. Кожны яго выступ это міні-спектакль. Людмила Глухатаренко, Ельскі раён, з Любанскага раёна, казачніцы. Всё ў вышэйшай ступені было цікава, вот кожная гэта зорка. Вось я разумею, як знаходзіць там жанчыну, напрыклад, на вёсцы, якая тчэ. То бок прыязджае там этнограф, пытаецца, яму кажуць: "Ой, ідзіце вот туды да бабы Мані, яна тчэ". А як вы знаходзіце апавядальнікаў? Няўжо таксама людзі разумеюць, куды вас накіраваць? Не, гэта ўжо зусім, гэта проста знаходка. Вот калі ты записваеш фальклор, гаворыш, і, ну, пытаешься, а можа там якую казку, часцей за ўсё зараз кажуць: "Ой, не, ўжо там 100 гадоў не расказвалі". А тут раз і ты чуеш. Дарэчы, пра таго ж Галкоўскага, гэта не дзядуля, это такі яшчэ малады мужчына, я б сказала. І калі работнікі культуры вось параілі: "А схадзіце вы к Галкоўскаму", і сказалі, што яму там, скажем, 50. Мы так дружна, фальклорысты, сказалі: "Фу, 50 гадоў, мы к яму не
І калі прыйшлі, і вот гэты дзядзечка такія рэчы пачаў выдаваць. Дарэчы, ён выступаў у Маскве, мы яго вазілі на міжнароднай імпрэзе, калі там пасля яго выступалі негры са сваім вот эпасам і прадстаўнікі розных народаў. Ну, ён паказаў, што беларускія апавядальнікі гэта нешта. Вось, просто цікава, а нейкім чынам утвараецца ў тых самых вёсках, дзе ёсць апавядальнікі, нейкая традыцыя перадачы? Хтосьці гэтаму навучаецца? На вялікі жаль, няма такіх прыкладаў, каб сказаць, што была ў вёсцы традыцыя. Ёсць традыцыі сямейныя казачнікаў. Вот на нашым першым форуме выступала Тацяна Цыбульская. Гэта дачка знакамітай казачніцы Лідзія, здаецца, Цыбульскай. Яна дачка, яна пераймала ад яе вот у сям'і. Тая Цыбульская, якая атрымала яе вось манера апавядання, яе здабыткі атрымалі статус нематэрыяльнай культурнай спадчыны. У межах сям'і так. Калі вот дачка спачатку, затым унукі, дарэчы, ёсць вельмі цікавая заканамернасць, калі мы гаворым пра дзяцей і дарослых. Ну вось, знайшлі бабулю-казачніцу, якая можа расказаць. Яна пачынае расказваць казку. Побач стаяць унукі. Нават калі гарадскія прыехалі, а калі яшчэ вот мясцовыя, то тым лепш. Ну, бабуля нешта расказвае. Унукі стаяць побач, слухаюць. І вот бабуля там, бабуля, ці забылась, ці што? Тут жа сігнал. Так, баба, ты там прапусціла, як вот той. Так, бабуля вяртаецца, пачынае зноў. І вот гэтая дзіцячая цэпкая такая цэнзурная памяць, гэта шмат. І вот потым пытаешся, ці даўно ты там чуў гэту казку? Ай, там даўно калі-то. Гэта лішні раз паказвае на тое, як важна нам чытаць і расказваць дзецям казкі, малым дзецям. Вось, дарэчы, наконт гэтых апавядальнікаў. Ці была магчымасць нейкім людзям з вуліцы паслухаць гэтых апавядальнікаў? І ці можа будзе іх магчымасць пабачыць дзе-небудзь у відэазапісе? Мы зрабілі відэазапіс, і будзе гэта выкладзена на нашым аўдыёканале, YouTube-канале нашага аддзела фалькларыстыкі. Была адкрытая была імпрэза, і якраз ухвальна тое, што якраз перад гэтым атрымлівалі прызы дзеткі, якія прыйшлі з бацькамі, з настаўнікамі, і вось тут адразу вось гэты конкурс апавядальнікаў, то была магчымасць. Гэта вельмі здорава. А што яшчэ было на форуме цікавага, незвычайнага? Менавіта незвычайны быў майстар-клас казкі з выцінанкі, які правяла наша знакамітая майстар па выцінанцы Наталля Сухая. Прычым гэта была не проста вось такая імпрэза, якая кіравалася на тое, складзіце паперку так, а выражыце тут выражыце тое. Гэта быў такі вот узор казкатэрапіі. Дарэчы, вось эта казкатэрапія, это зараз вельмі модны кірунак у заходнім нарадазнаўстве, у псіхалогіі, але вельмі патрэбны ў нашай краіне. Калі чалавеку трэба мець магчымасці вось вярнуцца да нейкай раўнавагі, і калі менавіта традыцыйная культура прапаноўвае свае правераныя сродкі. І таму я лічу, што вось гэты майстар-клас, Наталля прадэманстравала вельмі высокі ўзровень майстэрства, умение валодаць аўдыторыяй, умение выкладаць, умение зацікавіць. І было мне нават троху крыўдна, хоць я ў гэты час прысутнічала на іншай імпрэзе, вела іншую імпрэзу, што адгукнулася шмат кітайскіх студэнтаў, в адрозненні, скажам, ад беларускіх. Вось ім, знайшоўшы інфармацыю пра гэта, кітайцы зразумелі, як гэта каштоўна. Гэта паказчык таксама вось таго, што гэта варта ўвагі. А мы затое цікавімся казкамі заходнімі, еўрапейскімі, там, пачынаючы ад Гарры Поттера
і нейкімі больш старымі там Астрид Лінгрен, і гэта ж таксама можа не кепска. Але пакуль што давайте спытаю вось пра што. Вы сама нейкі даклад чыталі, там рыхтавалі? Так. Вы яшчэ? Наогул я б хацела сказаць, што першы дзень форума гэта было такое вялікае пленарнае пасяджэнне. І на гэты раз у гэтым пасяджэнні ўзялі ўдзел вось онлайн-фармат, дазволіў узяць удзел выбітным, яркім прадстаўнікам вось фальклорных школ з замежных краін. Выступала Галіна Ільінічна Кабакова, гэта універсітэт Сарбона, Парыж. Выступалі вядучыя казказнаўцы з Расіі, Варвара Дабравольская, з Польшчы, Віолета Врублеўская, Катажына Смык, з Балгарыі, Анастасія Настасова, Эстоніі, Марек Іва, Украіны, Алеся Брыцына. Это зоркі, это людзі, за якімі стаіць вось вялікі такі досвед, вялікая кваліфікацыя. І таму вот пленарка засведчыла тое, што беларускай казкай цікавіцца. Гэта не проста людзі, якія нешта ведаюць пра казку, людзі нешта у сваіх даследаваннях неяк закраналі і беларускую казку. Безумоўна. Ну, а мой даклад быў прысвечаны такой гісторыі вывучэння і збірання беларускіх казак. Я назвала свой даклад «Беларуская народная казка ад першых фіксацый да сучасных праектаў». Мне было важна сказаць пра тое, што казкі дадаюць грамадскага аптымізму ў розныя часы, сказаць пра тое, што да казак звярталіся найлепшыя нашы фалькларысты, літаратары, наогул грамадскія дзеячы ў розныя часы, знаходзячы ў гэтым пэўную ступень натхнення і вось такога імпульсу да дзеяння. Я ўзгадала ганебныя выпадкі ў нашай фалькларыстыцы. Былі і такія. Калі 48-49 год у часе барацьбы з касмапалітызмам наш самы вядомы казказнаўца беларускі Леў Барах быў асуджаны і вымушаны за 24 гадзіны пакінуць Мінск. А калі вы папытаецеся, за што ж яго вот так, то зараз это падасца нават вот такім дзіўным. Ён сцвярджаў, што беларуская казка мае шмат адпаведнікаў і супадзенняў з казкай еўрапейскай. І цэлы шэраг сюжэтаў прыйшоў да нас з Еўропы. І вось Барага абвінавацілі ў тым, што ён прыніжае ролю беларускага фальклора, беларускага народа і гэтак далей. Між тым, пазнейшыя даследаванні сапраўды паказваюць, што беларускі фальклор упісаны ў еўрапейскую карціну. Мы маем вялікую колькасць супольных сюжэтаў, асабліва ў часы, так бы мовіць, вялікае княства, больш познія часы. Беларусь актыўна беларускія землі, беларускія казачнікі актыўна ўпітвалі еўрапейскія літаратурныя сюжэты. Ну, я нават заўважу, напрыклад, дэталі, якіх пры агульных, напрыклад, з рускімі сюжэтамі ёсць нейкія пэўныя дэталі. Напрыклад, у беларускай казцы даволі часта жывёлы, як што, яны збіраюцца ісці ў суд, даказваць сваю невінаватасць ці там нешта такое разбірацца. У рускай казцы гэта куды радзей сустракаецца. Да? Ну, гэта трэба глядзець, конечно. Але якраз казкі пра жывёл, яны вельмі універсальныя. Па казках пра жывёл шукаць пэўныя адметнасці этнічныя вельмі цяжка. А ў нас ёсць этнічныя адметнасці ў беларускай казкі? Ёсць, аднак перадусім гэтыя адметнасці можна пабачыць у больш позніх казках. Гэта так званыя сацыяльна-бытавыя казкі, якія в іх часы, іх зараджэння, станаўлення многа больш познія. Дарэчы, ёсць такая шыкоўная кніжка, напісаная нашым вядомым этнакультуролагам прафесарам Юліяй Чарняўскай, якая выбудавала на падставе казак этнастэрэатып беларуса і паказала
на падставе толькі казак, якім у казках прадстае селянін, яго праціўнік пан, яго вот як бы так чужыя гэта альбо этнічна чужыя, альбо сацыяльна, альбо канфесійна чужыя. Калі ж мы гаворым пра чарадзейную казку, то пэўнай адметнасцю беларускіх казак гэта казкі пра асілкаў. Казкі пра асілкаў ёсць ва ўсіх народаў свету. Аднак, так бы мовіць, удзельная вага, вось працэнтны склад, у нас значна перавышае. І наогул беларускія казкі пра асілкаў яны знаходзяць падтрымку ў тапанімічных легендах, калі многія асаблівасці прасторы якраз узніклі дзякуючы дзейнасці асілка, які вось перамагае змея, і ў часе гэтай перамогі ствараецца, там узнікае альбо рака, альбо вось там гара, альбо горад, штосьці такое. І таму вось гэтыя казкі пра асілкаў, дзе дзейнічае такі зборны персанаж, ну, вось гэты асілак, это прадстаўнік народа, які, дзякуючы свайму такому і сіле, натуральна, але ў першую чаргу не сіле. У першую чаргу настойлівасці, пэўным вось душэўным сваім якасцям. Ён перамагае цмока. Вось таго змея, які хай сабе мае 3 галавы, 6, 9, 12. Але вось той жа пакаці гарошак, ён пройдзе выпрабаванне і змей будзе пераможаны. Да, пра пакаці гарошака гэта вельмі выдатная казка. Ведаеце што? Ну тады дарэчы, можна я пераб'ю яшчэ. Вось яшчэ колькі гадоў таму беларускі наш банк, Беларусьбанк, ён рабіў серыю памятных манет, калі былі прадстаўленыя казкі многіх народаў вось свету, так бы мовіць. І вось якраз у якасці візітоўкі беларускіх казак быў абраны пакаці гарошак. Ну, я думаю, што гэта вельмі важна, што ён уступаецца за сваіх братоў, за сваю сястру, за сваю сям'ю, і хоць ён самы меншы, ён аказваецца самым моцным. А ці можна у вас папрасіць яшчэ спіс дадатковай літаратуры? Насамрэч, калі браць у такім сусветным маштабе, то казка даследаваная надзвычай ярка і моцна. Існуе такая сістэма паказальнікаў казак. Кожную казку можна разбіць вот на сюжет. Вот это там сюжет змеяборцаў, допустим. Там казкі пра жывёл. Ну, цэлая вось такая градацыя класіфікацыі. Ёсць вось гэты комплекс паказальнікаў, дзе беларускія казкі аглядаюцца побач са сходнееўрапейскімі. Гэта так званы СУС, сістематический указатель сюжетов усходнеславянской казки. Ну і я адаслала да шматтомніка «Беларуская народная творчасць». Там цэлых 5 тамоў прысвечаных казцы. І гэта казкі ў дарослым варыянце? У дарослым варыянце. Будем чытаць гэтыя казкі. Нагадаю, што сёння госцяй праграмы «Дыялогі пра культуру» была доктар філалагічных навук, загадчык аддзела фалькларыстыкі і культуры славянскіх народаў Цэнтра даследавання беларускай культуры, мовы і літаратуры Нацыянальнай акадэміі навук Беларусі Тацяна Валодзіна. Пераслухаць запіс размовы вы зможаце на працягу месяца на нашым сайце radiokультура.by, а відэо хутка з'явіцца на YouTube-канале. На гэтым гукарэжысёр Тацяна Васількова і я, Наталя Сіротка, з вамі развітваемся. Не губляйце нашай хвалі і да хуткай сустрэчы.